свой час я поступал у медицинский университет з мотивацией допомагать людям заховывать свое здоровье. Але на занятках нам рассказывали только про лечение хвороб. И когда я пошел працаваць, то сутыкаўся с хворыми людьми, которые приходили до меня за рецептом, а не за здоровьем. Насамрэч, мне стало відавочнай неадпаведнасць у тым, што установы Міністэрства аховы здароўя займаюцца лячэннем хвароб. Таму я вырашыў змяніць сваю дзейнасць, не здраджваць свае мары, і зараз пачаў даследаваць і вывучаць здароўе, і працаваць не толькі з хворымі, але і са здаровымі людзьмі. Так, да мяне прыходзяць і здаровыя людзі, якія прагнуць захаваць сваё здароўе ў сённяшніх складаных умовах і не хадзіць па паліклініках ды шпіталях. Таму першае, што я з імі раблю, гэта мераю іх здароўе. Так, вам не здалося, менавіта мераю іх здароўе. Мы звыклі да таго, што ў нас меруюць толькі хваробы, а здароўе, яно ці ёсць, ці яго няма. Гэта не так. Прывяду прыклад. Напэўна, кожны з вас сутыкаўся з такой сітуацыяй. Нешта вас турбуе, нешта ў вас баліць, вы прыходзіце ў паліклініку, здаяце ўсе аналізы, а яны ў норме. Урач разводіць рукамі, маўляў, нічым не магу дапамагчы, вы ў норме. Вы абураецеся, як у норме? У мяне сапраўды баліць, мне дрэнна, у норме. А калі пачнеце настойваць, вас могуць яшчэ і абвінаваціць. Сімулянт. Што адбылося? Здароўе падмянілі нормай. Але норма гэта не здароўе. Норма гэта адсутнасць захворвання на дадзены момант часу. Большасць аналізаў не можа даць аніякай інфармацыі пра вашае здароўе. Не могуць даць аніякай гарантыі, што вы не захварэеце праз дзень. Каб ведаць сваё здароўе, трэба яго мераць. Тыя паказчыкі, якія я мераю, я назваў рэсурсамі здароўя. Гэта вашыя крыніцы, вашыя магчымасці, ваш патэнцыял. Да рэсурсаў здароўя ёсць тры асноўных патрабаванні, тры крытэрыі. Па-першае, рэсурсы здароўя павінны мець надзейнае навуковае абгрунтаванне. Біяполе, чакры, знак задыяку сюды не падыходзіць. Так, цікава, але зусім не інфарматыўна. Універсальнасць для ўсіх людзей. Няма такіх рэсурсаў, якія належаць пэўным людзям. Кожны з нас валодае ўсім наборам рэсурсаў. Бадай розніца ў тым, што яны ў нас па-рознаму толькі развіты. Ну і нарэшце, магчымасць асабістага кантролю і ўплыву. Гэта таксама вельмі важна. Вось уявіце, узровень халестэрыну. Ці магу я яго змяніць? Не атрымоўваецца. А, напрыклад, фізічную актыўнасць магу? Выйшаў з будынку і іду, непасрэдна ўплываю на свой фізічны рэсурс. Рэсурсаў у нас шмат. Некаторыя з іх вы добра ведаеце. Фізічныя рэсурсы – гэта ежа, сон, рух, нашыя генетычныя асаблівасці, нашыя цялесныя рэсурсы. Тое, што адбываецца ў нашай галаве, таксама мае непасрэдны ўплыў да нашага здароўя. Гэта псіхалагічныя рэсурсы, самаідэнтычнасць, нашы дасягненні, адчуванне кантролю, спантаннасць, свядомленасць, аўтаномнасць. Нашае здароўе залежыць і ад адносін з іншымі людзьмі. Гэта сацыяльныя рэсурсы, узаемадапамога, любоў і каханне, блізкія сябры, давер, асяродак, прызнанне. Усе рэсурсы цесна звязаны між сабой. Ад таго, як вы спіце, залежыць вашая вага, стан вашага імунітэту, ваша стрэсаўстойлівасць і ваш настрой на наступны дзень. Для таго, каб ведаць свае рэсурсы, трэба мераць іх. Вось вы змерылі свой рэсурс і атрымалі пэўную лічбу вашага здароўя. Аб чым яна сведчыць? Калі лічба вашага пэўнага рэсурса вялікая, то яна знаходзіцца ва ўмоўнай зялёнай зоне. Гэта значыць, што вы маеце добрую падушку бяспекі і абарону ад знешніх пагроз. Лішак рэсурса дае вам энергію, якую вы можаце выкарыстоўваць для дасягнення сваіх планаў і мараў. Зялёная зона – гэта значыць, што вы не проста крочыце па вуліцы, а ляціце нібыта на крылах. Што б вы ні рабілі, вы ўсё робіце правільна, так і працягвайце. Жоўтая зона патрабуе вашай увагі. Калі ваш рэсурс знаходзіцца ў жоўтай зоне, то пры захаванні вашага звычайнага ладу жыцця вам нічога не пагражае. Але значная нагрузка і спыт могуць зменшыць ваш рэсурс і выклікаць хваробу. Таму, калі ваш рэсурс знаходзіцца ў жоўтай зоне, вам варта пазбегаць небяспечных сітуацый у сферы дзеяння дадзенага рэсурсу. Чырвоная зона – гэта зона небяспекі. Фармальна вы яшчэ ў норме.
Але любы, нават нязначны штуршок можа вывести вас з раўнавагі і выклікаць хваробу. Таму, калі ваш ресурс у чырвонай зоне, вам неадкладна трэба прымаць мерапрыемствы па яго ўмацоўванню. Правяду прыклад. Напэўна, кожны з вас чуў такія гісторыі кшталту «прастрэліла спіну» ці «зашчаміла нерв». Здаецца, ўсё адбылося раптоўна. Насамрэч гэта не так. У гэтага чалавека ўжо доўгі час была зніжана гнуткасць і рухомасць спіны. Рэсурс быў зніжаны, знаходзіўся ў чырвонай зоне. І яму было дастаткова няўдалага руху ці няўдалага спробы падняць цяжар, каб гэта справакавала і выклікала хваробу. Большасць хвароб сардэчна-сасудзістыя, анкалагічныя, псіхічныя хваробы не пачынаюцца раптоўна, а маюць доўгі перыяд скрытага развіцця. Напрыклад, інфаркт, які часта бывае раптоўным для чалавека і яго блізкіх. Раптоўны ён таму, што мы не можам сваімі вачыма убачыць сценку крывяносных сасудаў і правільна ацаніць свой рэсурс. Абапіраючыся толькі на ўласнае пачуцце, без прымянення спецыяльных ведаў і методык, гэта проста немагчыма зрабіць правільна. Пэўна, перад вамі ўжо паўстае пытанне. Добра, як змерыць свой рэсурс? Дакладнае вымярэнне рэсурсу, зразумела, патрабуе ўдзелу спецыялістаў і пэўнага лабараторнага абсталявання. Прыблізна ацаніць рэсурс можна і самім. Для гэтага ёсць шмат даступных інструментаў. Напрыклад, звычайная лесвіца. Калі вы падымаецеся да 3-го паверху і ўжо адчуваеце задышку, неадкладна звяртайцеся да ўрача. 4-й, 5-й паверх – чырвоная зона. 6-й, 7-й – жоўтая. Калі вы падымаецеся без задышкі вышэй, чым за 8-й паверх, вы знаходзіцеся ў зялёнай зоне і вам няма пра што клапаціцца. І аб чым турбавацца. Інфармацыя, якую мы выкарыстоўваем пасля вымярэння рэсурсаў, можна практычна выкарыстоўваць розным чынам. Напрыклад, вы можаце ацаніць свае рэсурсы, змерыць і пачаць умацоўваць сваё здароўе з тых, якія знаходзяцца ў чырвонай зоне. Ці можна перыядычна адсочваць нейкі рэсурс і сачыць за сваім прагрэсам. Можна загадзя ўбачыць зніжэнне рэсурсу і прыняць меры па прадухіленню хваробы. Вывучэнне нашых рэсурсаў, вымярэнне нашых рэсурсаў дае нам магчымасць даваць устойлівы прагноз і прымаць навукова абгрунтаваныя рашэнні. Можа, у вас не страта сэнса жыцця, а проста незбалансаванае непаўнавартаснае харчаванне? Можа, у вас не звышпатрабавальныя кліенты, а проста у вас знізіўся рэсурс стрэсаўстойлівасці? Можа, вы сварыцеся з мужам ці жонкай не ад таго, што у вас знікла каханне, а проста нізкія рэсурсы ўвагі і усвядомленасці? Можна, канешне, гадаць. А можна проста змерыць свой рэсурс і атрымаць дакладны адказ. Вось, калі вы змерылі свой рэсурс і лічба гэтая вам не спадабалася, то перад вамі паўстае пытанне, як пачаць дзейнічаць, з чаго пачаць? Рэсурсы здароўя універсальныя, але методык для іх умацавання існуе проста безліч. Вы можете выбіраць тыя, якія падабаюцца асабіста вам і якія вам падыходзяць. Калі вам не падабаецца бегаць на стадыёне, не трэба сабе катаваць. Хаціце медытыраваць? Для гэтага не абавязкова становіцца буддыстам. Выбірайце іншыя шляхі. Часам людзі капіруюць метады, не задумваючыся, ці падыходзяць яны асабіста ім. І часта гэта можа прывесці да небяспечных наступстваў. Напрыклад, я бегаю ўзімку ў саколцы, шортах і бегавых красоўках. Напэўна, аднойчы мой прыклад наткніў майго суседа з пад'езда, і я ўбачыў, як ён таксама ў шортах слізгаецца ў кедах па заледзянелым двары. На наступны дзень ён вітаўся са мной асіплым ангінным голасам. Пасля гэтага я нават думаю пачаць убегаць у саколцы з надпісам «Калі ласка, не рабіце, як я». Чаму так адбылося? Калі вы знаходзіцеся ў чырвонай зоне, то практыка методык зялёнай можа не дапамагчы, а толькі нашкодзіць вам. А калі вы, вашы рэсурсы ў зялёнай зоне, вы практыкуеце складаныя аздараўленчыя методыкі, то не варта раіць іх усім астатнім без разбору. Умацоўванне рэсурсаў здароўя і лячэнне хвароб – гэта розныя рэчы. Вернемся да прыкладу са спіной. Вось у вас баліць спіна, і вы пачынаеце прымаць абязбольваючыя лекі. Вы хутка прыйдзеце ў норму, ваш боль сапраўды зменшыцца. Але зніжаны рэсурс так і застанецца нізкім. Таму боль будзе вяртацца да вас ізноў і зноў. А калі вы прынялі рашэнне
кожную раніцу по 3 хвилины робить растяжки. Тады вы заўважыце, што з кожным днем вы пачынаеце нагінацца ўсё ніжэй і рабіць гэта ўсё лягчэй. Гэта значыць, ваш цялесны рэсурс умацоўваецца, павялічваецца. Вы знізілі асабістую рызыку ўзнікнення болю ў будучым. Больш таго, вы яшчэ пачалі рухацца больш прыгожа і можаце ганарыцца сабой за гэта невялікае, але заўважнае дасягненне. Калі мы пачынаем рэгулярна практыкаваць аздараўленчыя методыкі, змяняецца не толькі лічба нашага здароўя. Змяняемся мы самі на ўзроўні генаў, на ўзроўні клетак, на ўзроўні сувязяў між клеткамі. Гучыць фантастычна? Магчыма. Але гэта інструменты для зменаў ёсць у кожнага з нас з самага нараджэння. Не пужайцеся гэтых незнаёмых слоў, насамрэч гэта не вашы ворагі, а вашыя найлепшыя сябры. Эпігенетыка. Гэта навука сведчыць аб тым, што большасць нашых генаў, актыўнасць большасці нашых генаў можа змяняцца у залежнасці ад ладу нашага жыцця. Все тое, што мы робім, усё, што ўздзейнічае на нас, змяняе актыўнасць нашых генаў. Мы можам самі змяншаць актыўнасць шкодных генаў і стымуляваць актыўнасць карысных з дапамогай ежы ці руху. Гучыць цудоўна. Мы, людзі, дзівосныя істоты. Мы самі здольны змяняць генетычную актыўнасць кожнай клеткі нашага цела. Больш таго, мы можам нават перадаваць гэты набытак нашым дзецям. Аўтафагія. Гэта здольнасць нашых клетак знішчаць пашкоджаныя малекулы і рамантаваць сабе. Забудзьце пра розныя чысткі і іншы гвалт над вашым арганізмам. Дайце клеткам самім зрабіць сваю справу, аднавіцца. Проста выспіцесь, не ешце ліжак ежы. І клеткі зробяць усё гэта самі за сабе. Ці нейрапластычнасць. Гэты тэрмін азначае, што мы не залежым ад нашых звыклых патэрнаў ці шаблонаў паводзін, ад нашай звыклай рэакцыі на стрэс. Гэта ўсё можна змяніць. Практыкуючы пэўныя аздараўленчыя методыкі, мы можам змяніць свае псіхалагічныя і сацыяльныя рэсурсы ў лепшы бок. Памятайце, ніколі не позна пачаць дзейнічаць. Нізкія рэсурсы – гэта хоць і норма, але гэта не здароўе. Мерайце сваё здароўе, і вы ўбачыце, які патэнцыял схаваны ўнутры вас. Калі вы пачнеце яго выкарыстоўваць, вы адчуеце энергію, прагу да жыцця, жаданне дзейнічаць. Гэта ўсё тое, што мы называем па-сапраўднаму моцным здароўем. Будьце здаровы, дзякуй за ўвагу.